Прывітанне. В эфіры праграма «Пік свабоды». Я Юрый Дракахруст. Тэма сённяшняй праграмы «Ці паедзе Лукашенка ў Гаагу?». Наш сённяшні госць – кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, намеснік старшыні аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Латушка. Павел, добрый дзень. Вітаю вас. Павел, урад Літвы 30 верасня афіцыйна перадаў в офіс прокурора Міжнароднага крымінальнага суду матэрыялы аб учыненні прадстаўнікамі рэжыму Лукашэнкі злачынстваў супраць чалавечнасці. Маё першае пытанне, якая роля, які ўнёсак антыкрызіснага ўпраўлення ў гэты зыск, у гэты пазоў? Мы пачалі займацца гэтай справай з красавіка 2023 года. Нашы юрысты Народнага антыкрызіснага ўпраўлення мы зрабілі першую справаздачу аб злачынствах супраць чалавечнасці, і ў гэтай справаздачы мы акрэслілі шляхі міжнароднага правасуддзя. Менавіта той падыход, які сёння утрымлівае ў адпаведным звароце урада Літвы. Пасля, у верасні 2023 года, я разам з маімі калегамі, юрыстамі, адбыў першую сустрэчу ў верасні 2023 года з намесніцай міністра юстыцыі Літвы, з прадстаўнікамі міністэрства юстыцыі. Пасля гэтага у нас пачалася актыўная праца ўжо сумеснага характару, дзе мы фактычна перадавалі літоўскаму боку задакументаваную інфармацыю, факты здзяйснення злачынстваў у адносінах да беларусаў, злачынстваў супраць чалавечнасці. Ну і як вынік мы адвакатавалі гэтую працу таксама з літоўскім бокам. Была праведзена міжнародная экспертыза, як з нашага боку. Пазней літоўскі ўрад звярнуўся да міжнароднай экспертызы дадатковай, незалежнай іх экспертызы, і па выніках было прынята рашэнне, і ўрад Літвы перадаў гэтыя матэрыялы у міжнародны крымінальны суд, у офіс прокурора. Так што гэта была палутарагадовая, несупынная, штодзённая праца, як па падрыхтоўцы матэрыялу, так і апрацаванне юрыдычнага падыходу. Ён быў, дарэчы, я хацеў бы выказаць удзячнасць ініцыятыве Justice Hub, цэнтру Justice Hub, Даніусу Жалімусу, дэпутату Еўрапейскага парламента, які з'яўляецца нашым саюзнікам, хаўруснікам, які падтрымліваў нас і супрацоўнічалі яны менавіта з намі. Гэта арганізацыя падчас усяго гэтага палутарагадовага, даволі цяжкага, складанага шляху. Павел, а чаму прадметам пазову не стаў толькі вываз дзяцей з Украіны, незаконны вываз дзяцей з Украіны? Тое, што інкрымінуецца Пуціну, на што выдадзены ордер, на што ёсць прэцэдэнт. І вы шмат пра гэта гаварылі, і Лукашенко, дарэчы, перасцерагаўся. Ён казаў, што вот там Латушка спрабуе, значыць, меня за дзяцей прыцягнуць. А чаму дзеці, прынамсі, я так разумею, калі сталі тут часткай зыску, а не ўсім, як адносна Пуціна? Не, не зусім так. У гэтым звароце, які накіраваны ў офіс прокурора, няма тэматыкі дзяцей. Гэта два асобныя трэкі, якія трэба разглядаць асобна. Дэпартацыя, вываз, незаконны вываз перамяшчэння украінскіх дзяцей з тымчасова акупаваных тэрыторый Украіны на тэрыторыю Беларусі, гэта ваеннае злачынства. І так сапраўды вялася адпаведная крымінальная справа ў міжнародным крымінальным судзе. Яна была ініцыявана яшчэ раней. З улікам таго, што гэта справа вялася, Народнае антыкрызіснае ўпраўленне падрыхтавала две камунікацыі, два абгрунтаванні, два звароты ў міжнародны крымінальны суд, якія былі перададзены ў ліпені і ў лістападзе 2023 года. Мы працягваем наше расследаванне, там даволі шмат доказаў, фактаў, як падпісаных рашэнняў асабіста самім Лукашенко, так стварэнне іерархіі здзяйснення гэтага злачынства, транспартныя шляхі, фінансаванне з боку саюзнай дзяржавы, як гэта ажыццяўляецца ў рамках так званай дзяржавы. Там канкрэтныя дзеці, іх біяграфіі, іх дадзены, дзеці-сіроты, колькасць, месца і гэтак далей. Так што гэта асобная справа. Асобная справа, і вось гэта важна зразумець нам усім беларусам, што ўпершыню ў гісторыі міжнароднага крымінальнага суду перададзена сітуацыя па здзяйсненню злачынстваў супраць чалавечнасці ў адносінах да беларускага народу.
там украінскія дзеці, тут беларускі народ. І гэта менавіта для нас была патрэбна тут дапамога ўраду дзяржавы канкрэтнай краіны, якая з'яўляецца сябрам міжнароднага крымінальнага суду. На жаль, мы павінны зразумець, што беларускае грамадства эфектыўна не можа ўплываць на ажыццяўленне падобнай справы ў міжнародным крымінальным суде. Таму мы звярнуліся да нашых партнёраў, да літоўскіх партнёраў. Як сказаў я, першая сустрэча адбылася роўна год таму назад. І дзякуючы гэтаму літоўскі бок, урад, дзяржава звярнуліся як сябар міжнароднага крымінальнага суду для разгляду гэтай справы. Гэта таксама беспрэцэдэнтна, бо ўпершыню дзяржава, член Рымскага статута міжнароднага крымінальнага суду звяртаецца ў сувязі з здзяйсненнем злачынстваў на тэрыторыі краіны, не з'яўляючыся сябрам міжнароднага крымінальнага суду. Гэта важны прэцэдэнт, ён абгрунтаваны, і ў нас ёсць для гэтага ўсе падставы так казаць. А я так зразумеў, так вот я чуў сёння прэсавую канферэнцыю, на якой удзельнічаў прадстаўнік ураду Літвы, он таксама казаў беспрэцэдэнтна. Справа ў тым, што кіраўнікоў дзяржаваў прыцягвалі ўжо. Прыцягвалі Гбагбо, прыцягвалі Каддафі, Аль-Башара, ну і Пуціна. Але я так разумею, што там былі крыху іншыя падставы для гэтага прыцягнення. Так а вот тое, што гэта беспрэцэдэнтна, это рызыка? Першае, беспрэцэдэнтнасць у кантэксце таго, што гэта першы раз беларуская справа, рэпрэсіі, здзекі, гвалт, катаванні, іншага характару злачынства дэпартацыі, што з'яўляецца першым злачынствам у гэтай камунікацыі. Другое, гэта пераслед беларусаў на тэрыторыі ўжо замежных краінаў, на тэрыторыі членаў Еўрапейскага саюза ў кантэксце Літвы мы бачым гэта ў кантэксце Польшы і іншых краінаў. Ну і трэцяе, гэта іншыя негуманныя акты аналагічнай жорсткасці. Гэта 3 віды злачынстваў, якія здзяйсняюцца ў адносінах да беларускага грамадства. Беспрэцэдэнтна, яшчэ раз паўтаруся, калі сябар міжнароднага крымінальнага суду звяртаецца ў кантэксце злачынства, якія здзяйсняюцца на тэрыторыі краіны не сябра міжнароднага крымінальнага суду. Важна адзначыць, што беспрэцэдэнтнасць, хаця ёсць уже прэцэдэнт, кейс Мьянма, Бангладеш, што мы кажам пра трансгранічнае злачынства. Калі злачынства здзяйсняецца на тэрыторыі Беларусі, людзі вымушаны з улікам атмасферы страху, гвалту, жудасца, тэрору, які стварае дзяржава, дзяржаўны апарат, вышэйшае кіраўніцтва палітычнае, ваеннае, праваахоўчае Беларусі для беларусаў унутры вымушана пакідаць тэрыторыю Беларусі, і гэта з'яўляецца ўжо дэпартацыяй мірнага насельніцтва, грамадскага насельніцтва, беларусаў у трэцяй краіны. Так яны яшчэ на гэтым не астанаўліваюцца, і яны пачынаюць пераслед гэтых людзей, беларусаў, па-за межамі Беларусі, ствараюць катэгорыі. Мы ведаем з вамі ўсе гэтае слова, якое выкарыстоўвае Лукашенко, беглыя, Карпінкоў, остракапытныя, нелаяльныя. Гэта катэгарызацыя фактычна ў адносінах да беларускага грамадства, часткі беларускага грамадства, якая мае вельмі вялікі маштаб. Гэта сотні тысяч ахвяраў гэтых злачынстваў. Дарэчы, ёсць такой прынцып gravity у міжнародным крымінальным праве, і ён таксама выконваецца, бо 3,5% беларусаў падтрапілі пад гэтыя злачынствы. І гэта, дарэчы, значна больш, чым у кейсе Мьянма, Бангладеш. Што тычыцца справу іншых, ну я яшчэ раз сказаў, што тычыцца ордэра на арышт Пуціна, гэта украінскі кейс. І тут не спыняецца сітуацыя. Мы чулі з вамі аб тым, што украінскія праваабарончыя арганізацыі ініцыявалі перадачу матэрыялаў на мінулым тыдні, дадатковых матэрыялаў у гэтай справе. Раней нас падтрымаў Ельскі універсітэт у сваёй справаздачы. Таксама былі перададзены матэрыялы. Ведаем, што Белпол далучыўся да гэтага. Гэта вельмі важна. Нам важна ў гэтым кантэксце матывацыя украінскага боку. Мы перадавалі матэрыял у Генеральную прокуратуру Украіны, каб яны сталі таксама тут падтрымліваць гэты кейс, бо гэта перадусім тычыцца украінскіх дзяцей. Але мы працягваем нашу працу ў гэтым кантэксце. Павел, наступнае пытанне пра ваш прагноз. Як, на ваш погляд, афіцыйны Менск адкажа вот на цяперашнюю сітуацыю? А сітуацыя такая, што пазоў пададзены, але прокурор яго яшчэ як бы не ухваліў, не даў яму ход. И в этом сенсе, ну вот, скажем, те ж кропковые помилования, яны протягнутся, бо Лукашенку ж не хочется, чтобы как бы дали ход. А с іншого боку он может взбеситься, дед, и сказать, ах так, ну добро, тады
Тады не будзе больш ніякіх памілаванняў. І пойдуць да тых же літоўцаў мігранты зараз вот таким натоўпам. Так можа быць? Ну, тады давайте адкажам з вами на базовае пытанне. Ці злачынства, якое здзяйсняецца вокал нас, у адносінах да нас, беларусаў, ці злачынец, бандыт, які стаіць на чале Беларусі, захапіўшы гэтую ўладу і стварыўшы дзяржаўны апарат рэпрэсій, сістэму гвалту і рэпрэсій, ці ён увогуле павінен панесці адказнасць. Калі мы лічым, што гэта не патрэбна, бо ёсць нейкія рызыкі, нейкіх дзеянняў з яго боку дадатковых, ну тады давайте супынімся і не будзем дабівацца гэтай адказнасці. Я не звязваў бы гэтыя две тэмы. Лукашенко і на сённяшні дзень здзяйсняе жудасныя злачынствы. Ён даваў загады забіваць беларусаў. Ён даваў загады, дае загады катаваць беларусаў у турмах. Ён трымае беларусаў у статусе інкамунікада. Ён стварае атмасферу жаху і тэрору Украіны. Звальняюцца людзі з працы толькі за тое, што яны падпісваліся за альтэрнатыўных кандыдатаў. Іх змушаюць пакінуць тэрыторыю Беларусі. Ці мы на гэта не будзем рэагаваць, бо мы лічым, што ён можа пайсці на іншыя крокі. Я лічу, што гэта абсалютна неправільны падыход, бо тады ствараецца сістэма без пакарання, без адказнасці і поўнай анархіі. Давайте просто разгледзім гэтую сітуацыю ў кантэксце злачынства, скажем, грамадзянскага злачынства просто ў канкрэтнай краіне, калі злачынец здзяйсняе яго, але, напрыклад, у яго на ўтрыманні знаходзіцца сям'я. І мы не будзем яго караць, таму што кармілец не зможа утрымліваць гэтую сям'ю. Да чаго мы можам дайсці далей? Бо там таксама будуць негатыўныя наступствы. Можа, гэта не самы лепшы прыклад, але я думаю, што нам важна адказаць на гэта пытанне. Мы адказваем адназначна. Злачынец, бандыт павінен быць прыцягнуты да адказнасці. Якія крокі ён можа зрабіць у бок Літвы? Ну, прававых крокаў ён зрабіць не можа, бо юрысдыкцыя нацыянальная Беларусі не можа распаўсюджвацца на, напрыклад, кіраўніцтва Літвы. Але ён можа прыняць рашэнне і падпісаць рымскі статут. І тады будзе юрысдыкцыя міжнароднага крымінальнага суду. Ну, я, конечно, жартую, Лукашенко ніколі гэта не зробіць. Ён спецыяльна гэтага не рабіў, бо разумеў, што адказнасць наступіць. Што ён можа зрабіць супраць Літвы? Літва, я думаю, што здавала сабе справу ад таго, што можа зрабіць рэжым. Мы ведаем таксама, што яны ўжо адбылі некалькі нарадаў, працяглых нарадаў. Мы не ведаем, якія рашэнні прыняты. Магчыма, мы даведаемся бліжэйшым часам, якая рэакцыя будзе з іх боку, але тут трэба аддаць належнае Літве, якая не з'яўляецца буйной краінай, але краінай з гонарам, якая ставіць перадусім права чалавека, абарону інтарэсаў беларусаў, бо яна ўпісваецца ў гэтым кантэксце ў інтарэс беларускага народу. Я хочу сказаць, гэта гістарычны момант у адносінах паміж беларусамі і літоўцамі, калі літоўскае грамадства, літоўскі ўрад стаіць на баку ахвяраў жудасных рэпрэсій у Беларусі, якія не спыняюцца дзесяцігоддзі, а набылі асаблівую жорсткасць менавіта апошнія 4 гады. І Літва ідзе на гэты крок. І трэба аддаць ім належнае. Павел, ці магчыма, ці вялі вы перамовы, можа быць, ёсць перспектыва далучэння да гэтага пазову іншых краінаў? Ну, у вас добрыя адносіны, наколькі я ведаю, з кіраўніцтвам Польшчы. Польша можа далучыцца да гэтага пазову? Можа быць, і іншыя краіны? А можа быць, они не хочуць этого рабіць? Ці этого не трэба ўвогуле? Гэта патрэбна. Нам патрэбна зараз 2 накірункі дзеяння, і гэта 1,5 годы несупыннай працы, без выходных. Але это азначае сёння, што мы яшчэ больш актыўна павінны працаваць. Перадусім, падтрымліваць дзейнасць міжнароднай платформы адказнасці па Беларусі, International Accountability Platform for Belarus, у якую ўваходзіць шэраг праваабарончых арганізацый, такія як Цэнтр Вясна, Міжнародны камітэт супраць катаванняў у Беларусі, Red Cross, Dignity, іншыя арганізацыі, якія збіраюць доказы, бо нам трэба перадаваць усе максімальную колькасць доказаў здзяйснення злачынства супраць беларусаў. Другой накірунак працы – гэта менавіта адвакатаванне сярод нашых партнёраў, краін, дзяржаў, дэмакратычных краінаў, каб яны падтрымалі гэтую прапанову Літвы. Такой прыклад ужо ёсць па кейсу Украіны, калі да яго далучылася ўжо больш за 40 краінаў свету. Мы спадзяемся, што дэмакратычныя краіны падтрымаюць пазіцыю Літвы, і мы гэтым ужо пачалі займацца.
Учора і сёння ўжо адбыліся першыя сустрэчы, размовы. Я не маю права каментаваць, бо гэта ўнутрыдзяржаўныя працэдуры ў кожнай краіне, але палітычна мы бачым і чуем словы падтрымкі. Спадзяюся, што гэта перайдзе і ў прававыя рашэнні. Што тычыцца Польшы, Польша суверэнная дзяржава, суверэнны ўрад, ён будзе прымаць гэтае рашэнне, аналізуючы у тым ліку і прававой бэкграунд, які быў прадстаўлены ўрадам Літвы пры падтрымцы нашай каманды і нашых партнёраў. Бліжэйшым часам у нас адбудзецца чарговая сустрэча з міністрам юстыцыі, генеральным прокурорам Літвы. Я думаю, што падчас гэтай сустрэчы мы таксама будзем абмяркоўваць гэтае пытанне. Скажу так, нам важна, каб Польша падтрымала нас, падтрымала пазіцыю Літвы. А цяпер пра палітычныя больш аддаленыя наступствы для Беларусі. Ну, вы ўжо сказалі, што як бы мэта гэта прыцягнуць да адказнасці, вот да рэальнай адказнасці, каб Лукашенко патрапіў ці іншыя там патрапілі в Гаагу. А вот да Гаагі, што называецца, вы пра это днямі казалі, пра тое, што гэта рашэнне можа паспрыяць расколу ўладнай эліты. Як? Які механізм? Гэта не адбудзецца ў адначасе. Гэта не азначае, што заўтра мы прачнемся і эліты адвярнуцца ад Лукашенко. Для нас з'яўляецца мэтай, стратэгічнай мэтай змяніць палітычны рэжым, які ёсць у Беларусі. Давайте акрэслім, што гэта з'яўляецца галоўнай перадумовай змены сітуацыі з правамі чалавека, са свабодамі Беларусі. Дакуль будзе панаваць гэты рэжым у Беларусі, зменаў не адбудзецца, или яны будуць, нават касметычнымі, я бы іх не назваў, нейкімі зменамі. Што тычыцца элітаў. Эліты сёння пачулі вельмі дакладны месседж, што цягнік Мінск-Гага стартаваў з прыпынку Мінск-пасажырскі. Ён ужо ідзе і рушыць у бок Гагі. У гэтым цягніку сядзіць ужо Лукашенко. Выцягнуць яго адтуль немагчыма. Як немагчыма забраць з міжнароднага крымінальнага суду гэтыя матэрыялы, якія перадаць. Мы нанеслі удар левай. Гэта кейс, звязаны з незаконным перамяшчэннем украінскіх дзяцей. І справа працягваецца. Мы нанеслі удар правай. Гэта справа злачынстваў супраць чалавечнасці ў адносінах беларускага народа. У нас ёсць яшчэ і трэці удар, і не толькі. І мы абавязкова яго нанясем, і мы рыхтуемся да гэтага. Паралельна ідзе праца, я не буду раскрываць дэталі. Таму прадстаўнікі так званых эліт вакол Лукашенка павінны для сябе рабіць высновы. Што рабіць далей? Яны могуць сёння проста аб'яўляць італьянскую забастоўку. Аб'яўляць у сябе ўнутры, зразумела, не публічна. Старацца не выконваць альбо замаруджваць выкананне рашэння. Яны могуць зыходзіць з сістэмы, яны могуць інфармаваць нас аб злачынствах, дапамагаць нам у эфектыўным расследаванні гэтых злачынстваў. Гэта рашае кожны чалавек. Я не ідэаліст, у мяне няма ніякіх ілюзій, але я перакананы, што ў той крытычны момант, які будзе ў Беларусі, на гэта мы і працуем, яны могуць быць тымі, хто затрымае Лукашенку і выдасць Лукашенку міжнароднаму правасуддзю. Дзеля таго, каб атрымаць для сябе палёгку, не пакаранне за тое, што яны здзяйснялі ці дапамагалі Лукашенку. Мы ведаем шмат прыкладаў гісторыі, якія заканчваліся фіаска, поўным фатальнай паразай для дыктатараў, і Лукашенко чакае менавіта гэты вынік, раней или пазней. Не рушыць гэтую сістэму, не ствараць ёй праблемы, не дэстабілізаваць эту сістэму. Гэта значыць змірыцца з той сітуацыяй, якая ёсць. Гэта не наш выбор. Наш выбор пастаянна весці барацьбу супраць гэтай сістэмы. Самалёт Лукашэнкі пад санкцыі, значыцца самалёт. Крымінальная справа ў судзе, значыцца крымінальная справа. Мы будзем біць па гэтаму рэжыму усімі даступнымі інструментамі, якія ёсць у нашым распараджэнні. Павел, а ці ёсць у вас нейкі варыянт Б на розныя сцэнарыі? Напрыклад, на Пуціна ёсць ордер, он паехал в Манголію. Манголія сябра суду, і манголы сказалі, прабачце, не можам. Акрамя таго, ёсць варыянт, што прокурор Ган, Керім Ган, просто скажа, зыск ёсць, але мы так падумалі, ацанілі, не зусім. Не зусім, ён падыходзіць, ён беспрэцэдэнтны.
на гэтыя сцэнары у вас ёсць какие-то свае як бы дзеянні? Ці вы іх выключаеце? Вы разглядаеце два пытання ў адным вы поставілі. Калі мы кажам мангольскі кейс, давайте не забываць, што сябрамі міжнароднага крымінальнага суду з'яўляецца 124 краіны. Мангольскі кейс – гэта не новы і не стары прэцэдэнт. Гэта геапалітычны выбар у інтарэсах канкрэтнай краіны, але ён не ўплывае на дзейнасць міжнароднага інстытуту, міжнароднага крымінальнага суду. Таму інстытут працягвае дзейнічаць. І ёсць яшчэ 123 краіны. Вось апошнім часам нават Украіна прыняла гэтае рашэнне. Дарэчы, сёння Светлана Ціханаўская зрабіла заяву, я падтрымліваю, што будучая дэмакратычная Беларусь будзе сябрам міжнароднага крымінальнага суду. І ўсе гэтыя эліты павінны зразумець, што адказнасць яна наступіць, у тым ліку ў міжнародным кантэксце. Гэта першае пытанне, якое вы ставілі. Што тычыцца другое у вас было наконт того, што калі прокурор Ган просто скажа, што мы не прымаем этот пазоў. Я думаю, што не варта варажыць. Варта чакаць аб'ектыўнага аналізу тых матэрыялаў, якія прадстаўлены. Высновы будуць залежаць ад паўнавартнасці тых доказаў, дакументаў, якія мы сабралі, перадаў польскі ўрад. Важна грамадская актыўнасць па перадачы адпаведных матэрыялаў у офіс прокурора міжнароднага крымінальнага суду. Дарэчы, Хан учора вельмі хутка адрэагаваў, ён апублікаваў сваю афіцыйную заяву, пацверджыўшы, што гэтыя дакументы патрапілі, што ён пачынае папярэдні разгляд гэтых дакументаў і адкрыў таксама магчымасць перадачы адпаведных матэрыялаў. Таму я кажу, што для нас праца, не толькі пачынаецца, яна мае, як бы, уже нам трэба просто выдохнуць гэтую хвіліну, нават выдыхаю, калі даю вам інтэрв'ю, і ўжо пачынаць працаваць. Мы ўжо пачалі працаваць учора, пазаўчора, дзеля таго, каб яшчэ дабаўляць гэтыя доказы, каб рашэнне было прынята ў інтарэсах правасуддзя, у інтарэсах непазбежнасці адказнасці за міжнародныя злачынствы. Я не буду варажыць, але я вам сказаў пра некалькі удараў. Добра, дзякуй вялікі. Я хочу нагадаць, што з намі быў кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка. А затым, як будуць разгортвацца падзеі далей, у тым ліку і падзеі вакол пазову Літвы ў міжнародны крымінальны суд, вы, шаноўныя гледачы, можаце сачыць у праграме «Пік свабоды». Дзякуй, да пабачэння.